Намёў сняжок на зімнія дарожкі і малышам гульню паабяцаў. Таму, абуўшы боцікі на ножкі, яны бягуць ад хатніх шэрых спраў. Дазвольце ім пацешыцца хвілінку на белы рай, свабоду і прастор, схапіць за пёрка лоўкую сняжынку, на рукавічку перанесці ўзор, намаляваць слядочкамі палотны раптоўных захапленняў, мілых мар. Няхай марозец сонейкам лагодным румяня шчочкі, азараюць твар. Пануе згода на вялікім свеце, ідзе сняжок на радасць, на гульню. Няхай растуць здаровенькія дзеці, ласкавы Бог ім дорыць дабрыню. Усе сышлі, яна яшчэ наверсе, збірае ноткі, што назаўтра пець. А тут ужо букетик, свята-веснік, у вазачку пастаўлены квітнець. Мы матушку паклічам дружным хорам. На сёння хопіць пчолцы працаваць, хай завяршае хуценька ўсе зборы. Нам хочацца яе павіншаваць. І шпарка прыляцела неўзабаве, агледзелася, сціплая душой. Хоць зразумела, па якой тут справе усе яе чакаюць, не пайшоў ніхто дадому. На дварэ ўжо вечар, быў сёння асаблівы дзень, які з'явілася яна на божым свеце, прыгожы чалавечак, дарагі. Сяброў ласкавыя абдымуць рукі і хопіць цеплыні, увагі ўсім. Падзякуе за кветкі, падарункі, за словы добрыя, за напамін аб тым, што ў храме родным, на прыходзе, у хрысціянскай, дарагой сям'і ёсць бацюшка і матушка, і ў згодзе браты і сёстры, дзеці, разам мы. Дарагая матушка, матуля, на душы цяплей ад шчырых слоў. Хоць зіма пакуль яшчэ лютуе і не паслабляе халадоў, ды настане светлае імгненне, насустрэчу паляцім у храм, дзе малітву спеўную з натхненнем дапаможаце тварыць вы нам. І няхай служыць святому слову застаецца голас малады. У прачыстай маці пад пакровам, у любові Божай назаўжды. Яна не дае нам загінуць, трымае дзіця на каленях, прачулая Господу Сыну узносіць ад сэрца маленне. Вялікая радасць, надзея, адзіная ўсім хрысціянам. Рукою яе дабрадзейнай варожае зло пакарана. Загінулых маці знаходзіць, па нашай зямлі нескаронай хадзіла заўсёды і ходзіць святой цудатворнай іконай. Самі ногі ідуць па знаёмых удаль калідорах. Заблукаць не даюць успаміны нядаўняй пары. Быццам тут я была, тут хадзіла студэнткай учора, і прыступкі жыцця падымалі, наперад вялі. На паверсе другім урачыста распахнута зала. Завітайце, сябры, вас гасціны чакае прыём. І на сэрцы далонь пранікнён рамантыку пала. Гэта ён запрашае на свята і робіць дзяўчатам паклон. Прысвячаю табе незвычайную лётную песню. Так спявае душа і прачулая радасць мая. Бо паслаў добры лёс, выпаў час, юбілей на прадвесні, і ў купалаўскі дом, як дадому, вярнулася я. Мінула 5 гадоў ад юбілею, і неўзабаве 85. Вось-вось у лютым крышку пацяплее, і жаўранкі да часу прыляцяць. Прачулая душа шляхі згадае, знаёмы на радзіме кожны крок. Ужо з высоку бацька іх пазнае, бо ён асветнік, ён пясняр, прарок. Як сонца вочы мудры усміхнуцца, цікуючы на поспехі дзяцей. Купалаўцамі жаўранкі завуцца, вядуць над гарадзенскім краем рэй. Так радасна злятацца ім на свята, трапечуць крылы, сэрцы іх пяюць. Гасцінна сустракае альма-матэр, хаты як птушкі вольныя імкнуць, іх не спыніць, далей увысь ім трэба, даволі дзіўны ўслёт аблюбаваць і, як заўжды, дазор ажно да неба, юначыя зноў душы рыхтаваць. Чаму не спіць маленькі чалавечак? Пужае цемната ці што баліць? Ужо на свеце ціхі позні вечар, ужо пара агнічку пагасіць. А ён, як той ваўчок, як непаседа, не можа не круціцца аніяк. Адна матуля ведае, што трэба, бо мае цудатворную ў руках пяшчоту. Супакоіць чалавечка, калі ён немаўля ці ўжо падрос, пагладзіць па галоўцы і па плечках, каб лёгка засыналася без слёз, што зорачка маленькаму здаецца, схілілася над ім, вартуе сон. Больш страху і трывог не застаецца, спіць шчасце, склаўшы ручкі, як анёл.